Ой, ну чаму я такі? Што я нарабіў? Ой. Добрый вечер. Топочка, что здарылася? Кто тебе покрыўдзіў? Рысачка, прывітанне. Ой, гэта я ва ўсім вінаваты. Што я нарабіў, Рысачка? Папа, да ў чым справа? Зноў з'еў усе цукеркі і нікому не пакінуў? Ды не сумуй ты так, мы не пакрыўдзіліся. Мы з табой даўно знаёмыя. З'еў ды з'еў. Ды нічога я не ел. Я, здаецца, гэтыя цукеркі год есці не буду пасля такога. Рмаў, Топа, ты што ў цябе здарылася? Хутенька супакойвайся і расказвай. Всё. Гэта ўсё чароўны чарпак Надзейкі. Я не хацеў нічога дрэннага зрабіць. Яно выпадкова так атрымалася. А пры чым тут чарпак і Надзейка? Хочаш сказаць, цябе Надзейка пакрыўдзіла? Не веру, Рмаў. Ды ніхто мяне не крыўдзіў. Мне проста учора увечары не ляжалася ў ложку. Ну, зусім не засыналася. Захацеў з'есці цукерку. А яны скончыліся. Вядома, скончыліся. Ты іх яшчэ учора ў дзень з'еў. А па начах не цукеркі смакаваць трэба, а спаць крэпка. Рмаў. І вы, дзеткі, так рабіце. Ніякіх цукерак ноччу. Пачысцілі зубкі і ў ложак. Я і думаў так зрабіць, але раптам успомніў пра цудоўны чарпак Надзейкі. Я хацеў сабе ўсяго некалькі цукерачак начараваць. Не веру я, што некалькі, Рмаў. Ну, некалькі кілаграмаў цукерак, калі дакладней. Ого! Не думаю, што наша Надзейка згадзілася б на такое. Дык я на гэта і разлічваў. Прабраўся ціхенька да яе ў пакой, узяў чарпачок і пайшоў. Я ж хацеў усё хутенька зрабіць і чарадзейную рэч вярнуць на месца. Не атрымалася, мабыць, Рмаў? Нічога. Зусім нічога не атрымалася. Ні чарпака, ні цукерак. Надзейка разгадала твой хітры план? Не ведаю я, нічога не ведаю. Я толькі памятаю, што вярнуўся ў свой пакойчык і на хвілінку прылёг у ложак. Ну, каб прадумаць жаданне. Адкрываю вочы, а на вуліцы раніца. І чарпак нейкім цудам знік. Што мне рабіць? Што мне цяпер рабіць? Чаго адразу плакаць, Топа? Можа, ты забыўся, дзе яго паклаў? Пайшлі разам паглядзім, Рмаў. Няма чарпака, Рысачка. Я ўжо ўсюды шукаў. Нідзе няма. І перад Надзейкай вельмі сорамна. Што мне цяпер рабіць, Рыся? Дапамажы, сяброўка. Рмаў, давай скажам Надзейцы, што ты ў сне ўзяў чарпак. Нічога не памятаеш, дзе паклаў, таксама не памятаеш. Ага. А тады адкуль я ведаю, што ўзяў яго, калі нічога не памятаю? І сапраўды. Рмаў, давай увогуле скажам, што ніхто не браў чарпак. Ён жа чароўны, вось сам і знік. Надзейка не паверыць у такое. А можа... Придумала! Што? Скажам, што Надзейка сама пакінула свой чарпак у нашым пакоі. Ты заўважыў гэта, паклаў каля свайго ложка і раніцай планаваў аддаць. Але чарпак знік кудысьці, Рмаў. Рыся, а давай лепш скажам, што я выратаваў чарпак ад кагосьці. Тады Надзейка мяне сама цукеркамі пачастуе. Топа, ну ты і прыдумаў. І ад каго ты выратоўваў чарпак? Ад самога сябе, Рмаў? Ой, ну што тады рабіць? Ой, Рыся. Дарослыя заўсёды кажуць, што лепш прызнацца і сказаць праўду. Можа, так і зробім? Яшчэ чаго прыдумала? Надзейка пакрыўдзіцца на мяне. І што тады рабіць? Рмаў, не будзе такога. Надзейка у нас вельмі добрая. Кажы лепш праўду.
Не буду я казаць праўду. Не буду. Слухай мяне. Не буду. Я дрэннага не параю, кажы праўду. Не Кажи буду. правду, Не буду. Топа, кажи. Добрый вечер, гуделки-гляделки мои. Кажи. Топа, Рыся, а ну не сварыцеся. Ды што у вас такое здарылася? Трэба прызнавацца, Топачка. У чым прызнавацца, Топа? У тым, што ты ўсе цукеркі з'еў? Ды гэта я ведаю. Дык ты ўсё ведаеш? Надзейка, прабач мяне, калі ласка, я больш так не буду. Топа, а што ты зрабіў? За цукеркі я не крыўдую. Я ведаю, што ты ў нас вялікі ласун. Ды не, мне сорамна нават казаць. Калі ты не скажаш, Топа, я скажу. Не трэба, не, я сам. Ой, Надеечка, Так. прабач мяне, калі ласка, за тое, што я ўзяў твой чарпак і згубіў яго. Я не хацеў нічога дрэннага зрабіць, толькі начараваць сабе трошкі цукерачак, каб паласавацца ўначы. Ой, Топачка, ты малайчынка, што прызнаўся. Трымай цукерку. Топачка, трымай. Вось. А кажуць, што праўда горкая. Якая ж яна горкая. Вунь, якая салодкая, Рмал. Цукерка. Надеечка, і ты не пакрыўдзілася на мяне? А? Як жа нам знайсці твой чарпак? Ён жа знік? Топачка, чароўны чарпак у мяне. Вось і чарпак знайшоўся, Топа. Ой, а дзе ты знайшла яго? Я, здаецца, усюды шукаў. А нідзе не было. Топа, у цябе каля ложку. Я ж дамавічка, мяне побач можа не быць, але я ўсё роўна ўсё бачу. Ты прыйшоў, узяў чарпак. Я, вядома, здзівілася, але ведала, што ў тваім учынку няма злога намеру. Вядома, няма. Гэта ж наш Топачка. Ён вельмі хітры, але не злы, Рмал. Згодна, Рысечка, я вельмі чакала, што Топа сам прызнаецца. Памятайце, сябры, усё таемнае заўсёды становіцца відавочным. Таму лепш адразу кажыце праўду. І ніколі не бярыце чужыя рэчы, калі вам не давалі дазволу. А зараз, гуделки-гляделки мои, давайте поглядим вясёлый мультфильм. Ой, ну вось і ўсё, мае даражэнькія. Так, цукерачкі ў бок. І давайте рыхтавацца да адпачынку. Тварыкі, лапкі мыем, зубкі чыстім. І бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі, Рмал. Добраныч, мае гуделки-гляделки, милые. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы.